Калюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з камфам спяваць. Разам з камфам спяваць. Уоллес ды Лун, дядька Гары тут, матуля, татуля, все разом мы і ты. Гай! Разом з Хамфом спявай. Хамф уздымаецца ўгору. Аднойчы Хамф ішоў у парк разам з татам. І раптам заўважыў нешта высока ў небе. Глядзі, тата, самалёт! Тата падняў галаву, але анідзе не ўбачыў самалёта. Ён знік! Напэўна, проста ляціць за аблокамі, Хамф. Глядзі, вось ён ізноў. Можа, ён хаваўся? Часамі самалёты залятаюць за аблокі, Хамф. Мусіць, яны вельмі высока. Тата, а як самалёты ўзлятаюць у неба? Ну, самалёты маюць крылы, вось такія. Яны едуць вельмі хутка, вось так, каб падняцца ў неба. Тата, чакай! Добра, Хамф, чакаю. Самалёты нясуць людзей туды, куды тыя хочуць трапіць. Вось так. І Хамфаў тата насіў яго на сваіх плячах, зусім як самалёт. Я таксама хацеў бы быць самалётам. Тады б я быў бы вышэй за ўсё. Пэўна, самалётам быць весела. Але я рады, што ты пухнацік. Як і я. І я ўзбяруся на гэту вялікую галіну. А я табе дапамагу. Цяпер я вельмі высока. Але не так высока, як самалёт. Пайду на горку. О, цяпер я вельмі высока. Але яшчэ не так высока, як самалёт. Здароў, Хамф! Здароў, Уоллес! Уоллес таксама прыйшоў з татам на пляцоўку для гульняў. Здароў, тата Хамфа. Здароў, тата Уоллеса. Бла-бла-бла-бла. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Бла-бла-бла. Гэй, Хамф! А давай пойдзем на арэлі. Хамф з Уоллесам пасядалі на арэлі, а таты іх гойдалі. Вышэй, вышэй! Вышэй! Я высока, як самалёт. Не зусім. Амаль. Тата гойдаў Хамфа ўсё вышэй і вышэй. Але Хамф усё ж не быў так высока, як самалёт. Лун можа лётаць. Не зусім. Амаль. Яна крылатка. Я птушка. Давай, Хамф, будзьма птушкамі. Хамф паглядзеў на птушак. Птушкі не былі так высока, як аблокі, а аблокі не былі так высока, як самалёты. Самалёты лётаюць вышэй за птушак. Якія самалёты? Вялікія самалёты. Тады, Хамф, будзьма самалётамі. Час ісці дадому, Уоллес. Мне трэба прыгатаваць вячэру. Можна Хамф прыйдзе пагуляцца?
Я не супраць. Я таксама не супраць. Хамф і Олес прамінулі дзверы лун. А потым прамінулі дзверы Хамфа, якія былі вышэй. А пасля былі дзверы Олеса на самым версе. Пачакай, Олес. Дзверы замкнёныя. Мая кватэра вельмі высока. Але не так высока, як самалёт. І не так высока, як дах. Глядзі, глядзі! Самалёт, самалёт! Бачу! Я лячу, я лячу! І я! Я хаваюся за блокамі. І я хаваюся за блокамі. Калі я вырасту, стану самалётам. І палячу вельмі высока ў неба. Спадзяюся, ты не паляціш ад мяне. Не хвалюйся, тата, я буду вяртацца цябе праведаць. Цяпер я пухнацік. Так, пухнатик, як і я. А я цяпер самалёт. Хамф цешыўся тым, што ён пухнацік. Але хацеў быць і самалётам. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Аляксандры Савіцкай.